За 31 год ва ўладзе Лукашенко абяцаў беларусам многае. Ужо ў нядзелю яго чарговы раз абвесцяць пераможцам так званых выбараў. Праладныя сацыёлагі ўжо нават агучылі, колькі прыблізных голосов отрымая Лукашенко. Если бы выборы прошли сегодня, за какого кандидата вы бы отдали свой голос? Так вот, получилась цифра 82,5%. Інтрыгу наўрад ці нехта чакаў. Таму сёння мы раскажам пра абяцанне Лукашэнкі на 7-й тэрмін. Хаця і там асабліва няма сюрпрызаў. Мужики, все, что нужно, я вам сделал. Тых, каго бянтэжыць асіплы голас Лукашэнкі, ён ужо паспяшаўся супакоіць і адначасова знішчыць спадзяванні непрыяцеляў. Ждут, когда сдохнет президент. Вот помрет, голос у него не тот. Тяжело ему говорить. Да не дождетесь. На 71-м годзе жыцця Лукашенко стараецца пераканаць беларусаў, што ён усё яшчэ жвавы і працаздольны. Праўда, рабіць гэта робіцца ўсё больш складана. Медыя ўжо неаднаразова звярталі ўвагу на тое, што ў Лукашэнкі часта трасецца галава. Так было, калі ён пазалетась сустракаў Пуціна. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. А вось так было 2 тыдні таму, калі ён папярэджваў беларусаў, што надыходзяць цяжкія часы. Не переживайте. Слушайте, жизнь же не только складывается из того, что будет завтра, послезавтра и прочее. Атачэнне Лукашэнкі стараецца як можа, каб прадставіць яго як энергічнага лідара. Пасля таго, як у інтэрнэце закішала плёткамі пра фізычную кандыцыю Лукашэнкі, ягоную выбарчую праграму праілюстравалі не актуальным фота, а даўнейшым, маладзейшым. Але нават і гэты партрэт давялося фоташопіць. Дзе аддаць голас за гэтага маладога чалавека, пыталіся дасціпныя жартаўнікі. Дарэчы, партрэт такога ж падмалоджанага Лукашэнкі ЦВК змясціў і на выбарчы плакат, дзе пералічаныя ўсе іншыя кандыдаты. А што Лукашенко? А нічога. Чалавек, як выявілася, увогуле не сочыць за гэтай выбарчай кампаніяй. Если честно, не слежу. Нету времени просто для этого. Вы люди опытные, умные, думайте. Я никогда не говорил о выборах, не призывал вас к чему-то. У панядзелак на БТ адбыліся дэбаты кандыдатаў. Лукашэнкі на іх, як і падчас папярэдніх выбарчых кампаній, не было. Здравствуйте, в эфире телеканала «Беларусь-1» дебаты кандидатов в президенты Республики Беларусь. Ужо 14 гадоў таму адсутнасць Лукашэнкі на дэбатах натхніла паэтаў і музыкаў на неўміручы твор. А чего ему там делать? У яго свои дела. Расписал он каждый день свой, а не то, что бла-бла-бла. На собрании народном 3 часа он говорил. Маски уще сорвал с уродов, обличил и ускрыл нарыл. Ледзь не адзінай фармальнай прыкметай удзелу Лукашэнкі ў выбарчай кампаніі стала з'яўленне ягонай перадвыбарнай праграмы. Але нават гэта было зроблена амаль непрыкметна, без прапагандысцкага шуму. І надрукавалі праграму не ў самых папулярных газетах «Звязда і Рэспубліка». Праграмы іншых кандыдатаў таксама надрукавалі там, аднак некаторыя з іх дубляваліся на іншых інтэрнэт-рэсурсах, а праграма Лукашэнкі не. Ні на Белце, ні ў Беларусь сегодня, ні на сайце Лукашэнкі не згадваюць пра гэты дакумент. Калі б не незалежныя медыа, то ніхто б, напэўна, і не звярнуў увагі на праграму Лукашэнкі. З чаго б гэта? Сегодня не слова нужны, сегодня нужны дела. И Беларусь никогда не будет Беларусью 90-х годов, когда меня, молодого, сопливого, еще избирали президентом. Она уже такой не будет. У праграме ён адзначае, што беларуская дзяржаўнасць і незалежнасць няўстойлівыя, яны пад пагрозай. Задача выжывання, як і 30 год таму, стаіць на парадку дня. То бок, 30 гадоў кіравання Лукашэнкі з гледзяшча ўстойлівасці дзяржаўнай незалежнасці Беларусі прайшлі марна. Палае ўвесь свет вакол нас, канстатуе Лукашенко. Але ён забыўся пра адну важную дэталь. Палае не без ягонага ўдзелу. Украина никогда с нами не будет воевать. Эта война продлится, Володя, максимум 3-4 дня. Там некому будет против нас воевать. Пуцін выкарыстаў Беларусь як пляцдарм для поўнамаштабнага нападу на Украіну. Гэта стала магчымым у выніку інтэграцыі з Расіяй і падпісання Лукашэнкам процьмы дамоваў з РФ аб супрацы ў вайсковай галіне. З тэрыторыі Беларусі расейцы некалькі месяцаў абстрэльвалі ракетамі Украіну. У беларускіх шпіталях лячылі расійскіх акупантаў. Зрэшты, і сам Лукашенко гэтага не адмаўляў. Да, с территории Беларуси
отдельные части пересекли границу Украины. Сапраўды важныя дзеянні, а не словы. Невядомыя факты, каб Лукашенко супрацьстаяў выкарыстанню Беларусі для вайны супраць дзяржавы, якая ніякай пагрозы для Беларусі не несла. Лукашенко падтрымлівае ў гэтай вайне агрэсара Пуціна і публічна робіць заявы, якія робяць з Беларусі мішень. Не сочтите это за какую-то наглость. Я хочу публично попросить вас, чтобы новые системы вооружения и прежде всего Орешника были размещены на территории Беларуси. Таксама ў праграме запісана: пашыраем сваю суб'ектнасць у свеце, сталі паўнавартаснымі удзельнікамі ШАС і БРИКС. Сёння Беларусь падае прыклад іншым малым і сярэднім дзяржавам. Яны таксама могуць мець свой голас і ўплываць на рэгіянальныя і сусветныя працэсы. Гэта гаворыцца пра краіну, якая знаходзіцца ў ізаляцыі пад вялізнымі міжнароднымі санкцыямі, у якую не лятаюць самалёты з Еўропы, а спартоўцы якой выключаныя з міжнародных спаборніцтваў. У інтэрпрэтацыі Лукашэнкі ён сваёй віны ў гэтым не бачыць. Запад поставил перед собой планы удушить нас. Эксперты, якія аналізавалі праграму Лукашэнкі, звяртаюць увагу на тое, чаго там няма. Галоўны змест любой праграмы – гэта тое, што кандыдат абяцае выбарнікам цягам сваёй кадэнцыі. У праграме Лукашэнкі няма наратыва ў будучыні. А галоўны сэнс абяцання ў Лукашэнкі палягае ў тым, што будзем працягваць рабіць тое, што рабілі раней, у папярэднія гады. Будем жить, может быть, не богато, но достойно. У 2020 годзе падчас выступу з пасланнем Лукашенко абяцаў рост заробкаў беларусаў за пяцігодку ўдвая. Але гэтага няма. Беларусь – дзяржава для народу, краіна, у якой хочацца жыць, гаворыцца ў яго праграме. Тое, што з Беларусі масава выязджаюць беларусы, не хавае ўжо і сама дзяржава. Паводле МУС, толькі з 2020 года, па кастрычнік 23-го, з краіны выехала 350 тысяч чалавек. За 3 гады ў Беларусі, лічы, знік целый город Берасте. В деревне, не говоря про городки, хоть один фонарь на улице должен гореть, чтобы люди смело могли передвигаться по улице. 31 год ва ўладзе. Амаль столькі ж адраджаецца вёска, паводле ўладаў. На 7-й прэзідэнцкі тэрмін Лукашенко абяцае прынамсі один рабочы ліхтар у вёсцы. Ад выступаў са сваёй праграмай на дзяржаўных каналах Лукашенко адмовіўся. Яго штодня і так паказваюць ва ўсіх прапагандысцкіх СМІ. То ён у царкве, то пад зямлёй, то ў метро, то на заводзе. І нідзе ніхто не пытаецца аб праграме. Глава государства пообщался с работниками мотовелозавода и технопарка, ответив на все волнующие вопросы заводчан. Давайте глянем, што ж сёння больш за ўсё хвалюе беларускіх рабочых па версіі прапаганды. В преддверии юбилейного года Великой Победы в Киеве у монумента Родина-Мать демонтировали названия Минск и Москва, а также пятиконечные звезды городов-героев. Подскажите, как вы относитесь к такому безрассудству режима Зеленского, у которого дед фронтовик? Что бы вы ему на это сказали? Не заробкі, не медыцына, не дэмаграфічны крызіс, не адсутнасць у краіне авіязносін з захадам. Людзей цікавіць помнік у Киеве, кажуць на дзяржканалах. А вось яшчэ одно пытанне. Благодаря вам национальный бренд марки «Аист» обрел новую жизнь. Его можно увидеть на выставке достижений суверенной Беларуси, где я недавно побывал со своей семьей. Скажу честно, нам очень понравилось, и считаю, что каждый гражданин должен побывать там, чтобы ощутить гордость за нашу родину, за народ. Скажите, пожалуйста, как вообще возникла идея данной выставки, и стоит ли в ближайшее время ждать новых... Жыхароў адной з самых бедных краінаў Еўропы нібыта цікавіць тое, што не мае ніякага дачынення да якасці іхнага жыцця. Время выбрало нас, так гучыць перадвыбарны лозунг Лукашэнкі. З гэтым немагчыма не пагадзіцца, бо самі беларусы не могуць выбіраць уладу з 94-го году, калі ў краіне прайшлі першыя і апошнія свабодныя выбары.